Чаму Лукашенко вучыць сваіх чыноўнікаў, які скандальны сілавік атрымаў павышэнне, а таксама за што арыштавалі беларускую мадэль? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Дзікі стыль Лукашэнкі, яго крыкі і прагнозы на будучыню. Сёння вялікая дэлегацыя чыноўнікаў на чале з Лукашэнкам наведалася ў Смалявіцкі раён на аграпрадпрыемства Шыпяны АСК. У першую чаргу ў вочы кінуўся выгляд некаторых персанажаў. Так, напрыклад, Лукашенко, які звычайна не баіцца холаду, раптам начапіў вялікую мехавую шапку, а былы віцэ-прэм'ер Заяц чамусьці выбраў імідж хулігана з Ералаша. Прычым заўважнай была надзвычайная колькасць чыноўнікаў, аж некалькі дзясяткаў, ад кіраўніка Рады бяспекі Вальфовіча да кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрыя Крутога. Як правіла, чыноўнікі такога ўзроўню па кароўніках не ездзяць, але ж аказалася, што афіцыйна сёння быў не просты візіт, а цэлы выязны семінар, галоўным спікерам на якім, само собою, быў Александр Лукашенко. Понимаете, в чем замысел? Еще раз повторяю, не каждый уполномоченный и помощник сильно погружен в вопрос сельского хозяйства. А вот как оно должно быть? Вот освежим память. И потом начнем действовать. Часам яго лекцыю зразумець было даволі складана. Ну, о чем я вас предупреждал, когда у нас в декабре, в январе весна была, что зима еще придет. Ну и вот она, зима пришла. Чакана не абышлося і без пагрозаў сваім жа чыноўнікам. И на местах с губернаторов вертикали власти местных руководителей и руководителей спросите на всю катушку. Обобщите в правительстве все и доложите мне, как прошла зимовка скота. Кому ордена медали, ну а кому противоположно. Затым жа і ўвогуле пачаўся амаль што скандал. Мы их почему не продаем на мясокомбинат? Мы продаем, и мы их выпраковываем, продаем, потому что... Но не так, как хотят руководители. Но не так. А почему? Александр, вы правы. Из-за того, чтобы не снизить поголовье, есть такие негласные указания держать. От кого такие происходят указания? Я не могу сейчас сказать. И почему он не знает это? Он должен знать это. Он тоже знает, говорите Ну, у нас по нашим хозяйствам однозначно такой проблемы нет. Я попросил сказать правду. Он сказал правду, что такой проблемы нет. По нашим хозяйствам такой проблемы Причем нет. тут вы мне говорю, что по рассказываете о стране. всей Что у вас за привычка обойти какую-то проблему, сбрехать по-белорусски говоря? Ну зачем это? Я же не приехал сюда выслушать лучшее, что вы тут мне хотите показать. Я же знаю, что происходит. Пасля чыноўнікаў правялі вялікай экскурсіяй па кароўніках, а скончылася ўсё яшчэ адной лекцыяй ад Лукашэнкі. На гэты раз ужо не пра кароў, а пра геапалітыку. Обольщаться не надо. Мы не знаем, чего хотят Соединенные Штаты Америки. Говорю вам это потому, что я абсолютно погружен в эти вопросы. Мы не знаем, чего они потребуют от россиян за прекращение войны и так далее. Но мне кажется, что они попробуют сейчас россиян столкнуть с китайцами. Вот этого россиянам допустить нельзя. Не буду здесь углубляться, но меняется ситуация. Где-то, наверное, нам на пользу, а где-то вряд ли. Стала вядома, хто ўзначаліў мінскі АМАП замест Дмітрыя Балабы. Гэта герой тэлефонных зліваў Мікалай Максімовіч. Раней ён таксама служыў у АМАПе і нават кіраваў амапаўцамі Мінскай вобласці. Апошнім часам Максімовіч служыў намеснікам начальніка міліцыі грамадскай бяспекі па Міншчыне, але праславіўся ён у першую чаргу як персанаж злітых тэлефонных размоваў. Максімовіч удзельнічаў у абмеркаванні таго, якія умовы ствараць для людзей, што сядзяць па палітычных артыкулах. Да, здравствуй, Сергей Иванович, напомни мне, пожалуйста, у тебя вот по 23.34 сколько ВВС? Сколько штрафов было? Сейчас по 23-34. Сейчас, Так, у тебя сколько было задержано? 2. 2. Они все сутки им определены? Да, 5 и 7 суток. 5 и 7. Они ВВС? Да, так точно. Какие условия содержания? В одиночной камере, значит, самые херовые матрасы, чуть не рваные там, блядь, вшивые. Значит, поодиночке сидят. Сейчас даю команду бомжей им найти. Хлоркой обрабатывали вчера 3 раза. Понимаешь, конечно, это, да? конечно. И Начальникам вчера определяли. Это все должно быть однозначно для этой категории всегда. Я понял вас.
Всегда. Так точно. Дарэчы, за датычнасць да палітычных рэпрэсій новаспечаны міліцэйскі начальнік Максімовіч цяпер знаходзіцца пад санкцыямі Еўрапейскага Саюза. Нагадаем, што мінулага кіраўніка сталічнага АМАПа Дмітрая Балабу нядаўна знялі з пасады і адправілі яго кіраваць спартыўным таварыствам «Дынама». Памерла вядомая прапагандыстка Ніна Чайка. Яна адпрацавала ў белтэлерадыёкампаніі больш за 50 гадоў. У 90-е яна вяла радыёперадачу пад назвай «Размова па сутнасці», у якой усхваляла Александра Лукашэнку і ўсяляк крытыкавала нязгодных з ім людзей. У свой час пад прэс трапіў і класік беларускай літаратуры Васіль Быкаў, які тады актыўна падтрымліваў беларускі народны фронт і апаніраваў уладам. Менавіта таму ён стаў аб'ектам цкавання ў дзяржаўных СМІ. Гэтая сітуацыя ў выніку вымусіла яго эміграваць у пажылым узросце. Пазней Ніна Чайка была галоўрэдам літаратурнага часопіса «Нёман», дзе таксама публікавалі нападкі на адрас Быкава. Сама жа прапагандыстка спакойна дапрацавала да пенсіі і цяпер сканала ва ўзросце 85 гадоў, прычым яе не стала на наступны дзень пасля юбілея. Мінчанка аддала махлярам 500 000 рублёў. Падманулі яе ўжо па звыклай схеме. Махляры стварылі фэйкавы профіль у месенджеры ад імя начальніка жанчыны. Гэты фальшывы начальнік паведаміў, што хутка ёй будуць званіць з міліцыі, маўляў, сілавікам трэба дапамагчы і трымаць гэта ўсё ў сакрэце. Далей усё таксама стандартна. Званок нібыта з міліцыі, пагрозы обшукаў за перавод з яе рахункаў нейкім экстрэмістам і парада экстрана задэклараваць усе наяўныя грошы. Мне сказали отпроситься с работы, идти домой, что мне необходимо вынести всю сумму денег и ее задекларировать, и, возможно, обыски. Жанчына сабрала ўсе грошы, што былі дома, як свае, так і накапленні сваіх бацькоў, а пасля адвезла ва ўмоўленае месца для перадачы кур'еру. Прычым мінчанка была настолькі спалоханая, што не звярнула ўвагу на дзіўныя тлумачэнні махляроў. По указанию лжеправоохранителя женщина привезла деньги к строящейся церкви и отдала их неизвестному мужчине, который назвал кодовое слово «Операция». Меня вывели на посредника, непосредственно на курьера, кому я передала деньги. Потерпевшие сообщили, что деньги будут пересчитаны и задекларированы в специальном микроавтобусе, где установлен кассовый аппарат. В мессенджер потерпевшие прислали ее личные данные и номера переданных купюр, а также фото с сайта Министерства финансов. В дальнейшем вся переписка была удалена. Толькі пасля няшчасная жанчына зразумела, што нарабіла і пазваніла ў сапраўдную міліцыю. Я вынесла из дома 150 000 долларов, и у меня их забрали. Цягам сутак сілавікі знайшлі і затрымалі кур'ера, але ж падобна, што ён ужо паспеў перадаць грошы куратарам. Страшны канвеер не спыняецца. Спачатку лукашэнкаўцы пасадзілі вядомую журналістку, а цяпер пачынаюць судзіць яе мужа. У мінскім гарадскім судзе сёння пачаўся працэс над журналістам Ігарам Ільяшом, якога праваабаронцы прызналі палітвязням. Яго жонка, журналістка Кацярына Андрэева, знаходзіцца за кратамі яшчэ з восені 2020 года. Тады яе затрымалі за стрым з разгону сілавікамі плошчы Перамен у Мінску. Пасля Андрэеву судзілі ажно двойчы. Спачатку ўлады далі ёй 2,5 гады, абвінаваціўшы ва ўдзеле ў пратэстах, а затым прызналі вінаватай у здрадзе дзяржаве, агулам асудзіўшы Андрэеву на 8 гадоў і 3 месяцы. Яе мужа Ігара Ільяша затрымлівалі ажно 2 разы. Першы раз у лістападзе 2020 года, тады яго асудзілі на 15 сутак адміністрацыйнага арышту, а ўлетку 2021 года Ільяш правёў 10 дзён на Акрэсціна ў рамках крымінальнай справы супраць журналістаў, пасля чаго быў вызвалены пад падпіску. Усе пагрозы Ільяш бачыў і разумеў, але прынцыпова заставаўся ў Беларусі, не хацеў з'язджаць, пакуль яго жонка сядзіць у калоніі. Скончылася гэта сумна. У кастрычніку 24 года сілавікі зноў прыйшлі па Ільяша і больш яго ўжо не адпускалі. Ігара абвінавацілі ў садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці і дыскрэдытацыі Беларусі. З таго часу журналіст знаходзіцца ў СІЗА, і цяпер яму пагражае да 6 гадоў зняволення. Беларускай прыгажуні, актрысе і мадэлі цяпер пагражае турма. Гаворка пра 29гадовую Вераніку Жалубоўскую. Дзяўчына 3 гады працавала сцюардэсай катарскіх авіяліній, здымалася як мадэль, а таксама грала эпізадычныя ролі ў кіно. Апошняе фота дзяўчына выклала 18 лістапада 24 года з Турцыі. Пасля гэтага яна паехала ў Беларусь і, імаверна, тады яе і затрымалі. Падобна, што з таго часу прыгажуня знаходзіцца ў СІЗА. Вядома, што судзіць Вераніку пачнуць у сакавіку. Яе абвінавацілі па народным артыкуле 342. Гэта значыць удзел у мірных пратэстах. Цяпер дзяўчыне пагражае да 3 гадоў калоніі.
А ў Ваўкавыску зноў судзяць сына Віктара Бабарыкі Эдуарда. Гэта ўжо трэці працэс над хлопцам. Яго затрымалі разам з бацькам яшчэ ў ліпені 2020 года. Пасля старэйшаму Бабарыку далі 14 гадоў, а яго сыну 8, абвінаваціўшы Эдуарда ва ўхіленні ад падаткаў, удзеле ў акцыях пратэсту і распальванні варожасці. Але гэтага лукашэнкаўцам было мала. У ліпені 24 года малодшага Бабарыку судзілі за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Гэта артыкул, які рэжым рэгулярна выкарыстоўвае, каб ускладніць жыццё палітычным. Тады Эдуарду далі яшчэ 2 гады і такім чынам павялічыўшы яго пакаранне да 10 гадоў. Цяпер жа новы страшны эпізод і новы суд. Абвінавачванне ўсё тое ж. Зноў непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Цяпер Эдуарду Бабарыку пагражае яшчэ 2 гады зняволення. Стала вядома, чаго на самай справе хацеў госць Лукашэнкі. Нядаўна ў Мінску прайшла сустрэча Лукашэнкі з лівійскім галоўнакамандуючым фельдмаршалам Хафтарам. Наталья Эйсмант і беларуская прапаганда расказалі гледачам звычайную казку пра эканамічнае і гуманітарнае супрацоўніцтва Беларусі і Лівіі. Але сапраўдную тэму размовы апублікавалі цяпер лівійскія крыніцы. Аказалася, што госць прыехаў дамаўляцца пра абслугоўванне беларусамі лівійскіх ваенных самалётаў МіГ, падрыхтоўкі пілотаў для іх і пастаўкі запчастак, а таксама абмяркоўваліся пытанні кібербяспекі і пытанні мадэрнізацыі ваенна-марскіх баз на ўсходзе Лівіі, уключаючы стратэгічна важны ваенны аб'ект у Тобруку. Падобна, што гэты візіт быў для Лукашэнкі вельмі важны, бо лівійскага госця прывезлі ў Мінск на асабістым самалёце Лукашэнкі, а ў аэрапорце яго сустракаў старшыня беларускага КДБ Іван Церцель. Пенсіянерка так настойліва хацела аддаць свае грошы махлярам, што нават банк не змог яе спыніць. Пажылая мінчанка ўбачыла ў сацыяльных сетках рэкламу інвестыцый у акцыі Газпрама і ва ўсё гэта паверыла. Яна пакінула махлярам свае кантактныя даныя і паціху пачала ўкладваць свае грошы, прычым, каб было што інвеставаць, жанчына нават набрала крэдытаў. Банкаўскую картку сваёй ахвяры махляры выкарыстоўвалі і для іншых злачынных аперацый. За гэта банк яе заблакаваў. Пенсіянерка ўстрывожылася, але ашуканцы пераканалі яе, што ўсё нармальна, і жанчына працягнула аддаваць ім свае грошы. Такім чынам пенсіянерка згубіла больш за 45 000 беларускіх рублёў, і толькі тады ўсё зразумела і пайшла ў міліцыю. На якіх машынах ездзяць сілавікі і правінцыйныя чыноўнікі Лукашэнкі. Партал «Зеркала» паглядзеў дзяржаўныя закупкі і заўважыў, колькі бюджэтных грошай ідзе на аўтамабілі для рознага роду ўладных структур. Напрыклад, у паставах мясцовы райвыканкам купіў сабе новенькую «Джылі» за 69 000 беларускіх рублёў. Улады Круглянскага і Краснапольскага раёнаў таксама набылі па «Джылі», але ў больш сціплай камплектацыі, усяго за 57 000. А Віцебскі аблвыканкам не стаў эканоміць. Там аддалі за новае аўто аж 91 000 беларускіх рублёў, а за машыну для мясцовага камітэта дзяржаўнай маёмасці 85 000. Не лічаць грошы і сілавікі. Так, пракуратура Магілёўскай вобласці купіла аўтамабіль «Белджы» за 92 000 беларускіх рублёў. Для разумення, гэта больш, чым у сярэднім каштуе аднапакаёвая кватэра ў Магілёве. Цэнтральны апарат следчага камітэта ў снежні набыў адразу 4 новыя аўтамабілі. Запыт быў на седан «Джылі М-Гранд» альбо на яго аналаг 24 года выпуску. За кожнае з 4 аўто выклалі 57 000 беларускіх рублёў. Прычым зусім нядаўна, у лістападзе, той цэнтральны апарат СК ужо купіў 2 новыя машыны, аддаўшы за іх 171 000 беларускіх рублёў. Адметна, што медыкі трацяць на транспарт менш грошай, чым сілавікі і дробныя чыноўнікі. Новыя машыны «Джылі» купілі для Мядзельскай бальніцы, Аршанскай паліклінікі і цэнтраў сацыяльнага абслугоўвання ў Барысаве і Салігорску, але там за кожную машыну плацілі па 54 000 беларускіх рублёў. Дарожны настаўнік і хамскія паводзіны. Ёсць такія аўтамабілісты, якія вельмі любяць павучыць іншых, як на іх думку трэба правільна ездзіць, і цяпер адзін з такіх персанажаў нарабіў праблем і сабе, і іншым. Жыхару Мінска не спадабалася, як іншы аўтамабіль перастроіўся на дарозе падчас руху, таму ён вырашыў пакараць таго кіроўцу, абагнаў яго і заблакаваў дарогу, прымусіўшы спыніцца. Затым абураны мужчына падышоў да чужой машыны, некалькі разоў ударыў па кузаве, а калі кіроўца адчыніў дзверы, то гэты горанастаўнік распыліў у салон газ з пярцовага балончыка. На той момант у салоне машыны была жонка кіроўцы разам з дзіцём. Усё скончылася праблемамі для самога дарожнага настаўніка. Пацярпелы кіроўца звярнуўся ў міліцыю, сілавікі хутка знайшлі і затрымалі агрэсара. Цяпер на яго завялі крымінальную справу за хуліганства, і мужчыну пагражае ад штрафа і да 3 гадоў калоніі.
Сёння адзначаецца міжнародны дзень роднай мовы. Віншуем усіх беларусаў, хто не забываецца пра свае карані, і зараз мы вам раскажам добрую навіну з гэтай нагоды. Мінскі гадзіннікавы завод «Луч» сёння прэзентаваў прыгожую навінку. Гэта гадзіннік з калекцыі, якая так і называецца «Мова». Сёлета мадэль прысвяцілі славутаму пісьменніку Уладзіміру Караткевічу і на шкле над цыферблатам размясцілі яго цытату. Яна гучыць так: «Мова – прыгожае пісьменства, паэзія, музыка, сродак сувязі між думамі людзей, вышэйшы сродак». Яшчэ адна адметнасць калекцыі – унікальны механізм «Луч 2209», самы тонкі, што выпускае мінскі завод. Калекцыя абмежаваная. Выпусцілі ўсяго толькі 95 такіх гадзіннікаў, але цана кусачая, бо каштуе такая прыгажосць ажно 1495 рублёў. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.